Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Віцебск». Всім добрий вечір. Ну ось знову четверг, знову Вітаю тебе. У мене є для тебе задачка. Давай. Про що тобі кажуть лічби? 947, 974, І третю дай сам скажу, 1021. Я ведаю, што адна з гэтых лічбаў пін-код ад тваёй карты, але калі ласка, пра што мы будзем сёння размаўляць? Ну, зразумела уже, я думаю, шмат каму зразумела, што размова сёння пойдзе пра заснаванне Віцебска, так? А мне зразумела, што не зразумела, таму што ёсць тры лічбы, якія звязаны паміж сабой, але ніхто не ведае дакладна, якая з іх сапраўдная. Ну, давай, ну так уже не будзем казаць, што ніхто не ведае, але ёсць спецыялісты. Ёсць спецыялісты, якія могуць па кожнай з гэтых дат нешта распавесці, і таму не будзем мы з табой тут гадаць зараз, а ўжо будзем знаёміць нашых гледачоў. А што знаёміць? Ужо іх і так усе ведаюць. Тады проста мы пачынаем. Яшчэ раз добрый вечар, і ў нашай студыі зноў працягваюцца курсы па гісторыі Віцебска, і ў студыі зноў такі ў нас Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, і Анатоль Дулаў, загадчык кафедры гісторыі Беларусі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Машэрава, кандыдат гістарычных навук, дацэнт. Вось. Ну, все правильно мы пачалі, я так думаю, да? Што гэтыя даты, можа, тут зараз пачнем размову і яшчэ нейкія даты ў нас з'явяцца, акрамя гэтых трох, 947, 974 і 1021. Магчыма, множыць даты. Ну, мы казалі пра тое, што калі рабілі, ну, што гаворка пойдзе пра княгіню Вольгу, ну, і зразумела, што заснаванне горада тут ніяк не абысці. Ну, пытанне заснавання горада – класічнае пытанне. Увогуле, што лічыць заснаванне? У мінулы раз мы казалі пра тое, што Віцебск фарміраваўся як балскае гарадзішча, а потым раптоўна засноўваем горад. Вось дзе гэтая мяжа? Калі гарадзішча ці неўмацаваныя пасяленні, якія потым таксама сфарміраваліся вакол былога гарадзішча, калі яны становяцца горадам. Адназначна дакладнай даты назваць проста немагчыма. Мы дакладнай даты можам назваць адносна тых гарадоў, якія будаваліся ўжо у 20-м стагоддзі. У 20-м стагоддзі. Мы можам сказаць, калі Новаполацк, дата заснавання. Мы пра Пецярбург можам прыгадаць, там ужо зразумела Пётр I, там шмат крыніц, якія дакладна сведчаць вось пра тое, што горад фарміруецца. Але пра старажытныя гарады, проста яскравы прыклад, Мінск, звычайна мы адштурхоўваемся ад 1067 год. Бітва на рацэ Няміга, ну, адпаведна, вось першая ўзгадка Мінска ў летапісах. Але што там узгадваецца? Узгадваецца пра тое, што паўднёва руская коаліцыя, якая аб'ядналася вакол кіеўскага князя, прыйшла і спаліла Мінск. Адпаведна, яго прыйшлося потым і засноўваць новую, прычым у новым месцы горад ужо фарміруецца. Але, па сутнасці, вось гэта першая прыгадка пра Мінск. Таму дата вельмі умоўная, як, у прынцыпе, любая прыгадка пра горад. Таму класічна прынята браць проста першую згадку ў летапісах дзеля таго, каб гэта была такая апорная кропка, ад якой мы лічым і пачынаем сваю гісторыю. А все ж таки Віцебску значна больш гадоў, адназначна, вось ад таго ж балскага гарадзішча можна пачынаць. Калі ён стаў горадам, гэта ўжо працэс вельмі працяглы, хутчэй за ўсё быў расцягнуты на дзесяцігоддзі, а можа і стагоддзі. Ну, дык вось все ж таки з гэтымі датамі. Заснавальніца горада, ну, па легендзе, Вольга, давайте вось все ж таки будзем мы закранаць уже паціху такую гэтую тэму востранькую, я б сказаў, да, таму што ёсць шмат прыхільнікаў таго, што Вольга заснавала, але ж таксама, скажем, тут 50 на 50 тыя, хто з гэтым не пагадзіліся, і іншыя версіі зусім. Ну, я б не сказаў, што 50 на 50, тут ужо лічбы дзіўная сацыялогія, хаця, канешне, пытанне дыскусійнае. Але наконт княгіні Вольгі, давайте спачатку, можа, звернемся ўвогуле да біяграфіі. Хто гэта ёсць, што за жанчына і чаму на яе мы звяртаем увагу. Ну, па-першае, пра княгіню Вольгу шмат прыгадваецца ў старажытных летапісах і ў іншых крыніцах. Ёсць жыцце святой раўнаапостальнай княгіні. Праўда, многія гэтыя крыніцы вельмі супярэчлівыя, і мы павінны звярнуць увагу на тое, што многія даты, звязаныя з жыццём і дзейнасцю княгіні Вольгі, яны вельмі адносны. Таму, калі верыць
аповесці мінулых гадоў, калі абапірацца на тую даціроўку, якая там ёсць, атрымоўваецца, што тады нарадзіць свайго сына яна павінна было дзесьці за 50 гадоў. Што увогуле для сярэднявечча многія не дажывалі Не да дажывалі гэтага да часу. гэтага ўзросту. Таму Тут я, прабачце, уклінюся. Да? Справа ў тым, і мы на гэта звярталі ўжо ўвагу, даціроўка першапачаткова аповесці мінулых гадоў, яна вельмі умоўная. Навукоўцамі фактычна даказана, што вось гэтыя раннія даты былі ўведзены, прычым уведзены толькі ў 60-е, пачатку 70-х гадоў 11-го ўжо стагоддзя, ну і такім чынам рэтраспектыўна. Ну і больш за тое, як пісаў выдатны украінскі медыявіст Алексей Пятрович Толочка, фактычна даты гэта выдуманыя. Яшчэ савецкі медыявіст, можна сказаць. Не, сын. Сын. Таму Даты вельмі выдуманы асцярожна трэба ставіцца да гэтых датаў. Безумоўна, нейкая аснова гістарычная ёсць. Безумоўна, там ёсць некалькі тых дат, якія блізкі да даціровак візантыйскіх крыніц, а вакол гэта ўжо закручана ўсё астатняе. Таму, калі гучыць пэўная крытыка ў адносінах да віцебскага летапісу, да якога мы таксама падыдзем, ну, можна з найвялікшай верагоднасцю казаць, там памылак хапае ў даціроўках, але, магчыма, там больш гэта адпавядае рэальнасці тая даціроўка, якая ёсць. Канешне, не будзем браць тыя даты самыя раннія у параўнанні з аповесцю мінулых гадоў. Таму што даціроўка выстаўлена пасля. Такімі ж перапісчыкамі, якія проста вырашылі расставіць, прывесці ўсё ў парадак. Адсюль узнікае пытанне. Таму наконт нараджэння княгіні Вольгі звычайна гаворыць пра канец яшчэ 9 стагоддзя, адпаведна, але найбольш аўтарытэтныя навукоўцы, прычым савецкія навукоўцы, той жа акадэмік Рыбакоў звяртаў увагу на тое, што яна павінна была нарадзіцца дзесьці да 928 года, 27-28. Гэта вышэйшая планка. Адпаведна, крыху раней. Але калі ўзяць калі ўзяць аповесць мінулых гадоў, яна становіцца жонкай Ігара яшчэ ў 903, здаецца. Адпаведна, вось ужо разбежка з даціроўкай. Нешта не сыходзіцца ніяк. Вельмі не стасуецца. Пазл не збіраецца. Таму, на вялікі жаль, асоба гістарычная вядомая, але вось многія старонкі біяграфіі, яны проста былі ў далейшым перапісваліся, дапаўняліся, а ў выніку гэтае дапаўнення з'яўляюцца ўсяго толькі гіпотэзамі. Прыгожымі гіпотэзамі, якія не адпавядаюць адна адной. Хаця... Давайте, Галун, яна была? Была, гэта безумоўна. Давайте пачнем з гэтага тады ўжо. Была. Ну, калі паслухаць філосафаў, ці ёсць мы ўвогуле. Княгіня была, і, хутчэй за ўсё, многія старонкі, яны адпавядаюць рэальнасці, таму што яны былі перапісаны, яны перадаваліся з пакалення ў пакаленне, ў вуснай форме, магчыма, як легенда, але потым былі зафіксаваны. Ну, праўда, ўжо з тымі дапаўненнямі, якія туды ўносілі пазнейшыя летапісцы і перапісчыкі. Таму мала вядома, дзе княгіня нарадзілася. Канешне, Пскоўшчына адназначна можа на гэта прэтэндаваць. Больш таго, ў жыцці з самой княгіні напісана, што яна была мовы варажскай. Адпаведна, больш таго, само імя Ольга Хельга сведчыць пра скандынаўскае паходжанне, як значная частка якраз тагачаснай наўгародскай эліты і пскоўскай эліты. І не толькі гэтых княстваў. Але ёсць версія балгарскага паходжання. Таму версій шмат. Вядома, што яна становіцца жонкай князя. Прычым ёсць славутая легенда пра тое, як, правда, легенда 16 стагоддзя запісана ўжо, зафіксавана вельмі позна, але быццам бы князь Ігар паляваў пад Псковам, перапраўляўся праз раку падчас палявання, яго перавозіла дзяўчына, перапранутая ў мужчынскае адзенне. Ён стаў да яе заляцацца, калі зразумеў, што гэта маладая дзяўчына, але яна яму катэгарычна адмовіла і сказала, што яна не такая. І нікуды я вас не павезу і з вамі не паеду. Я лепш патану тут, чым прыму заляцанне вашае. Пры гэтым ён потым ажаніўся на ёй. Крыніцы сведчаць пра тое, што гэта магло адбыцца калі ёй было 10 гадоў. Праўда, для тых часоў гэта норма. Таму няма чаму здзіўляцца. У выніку далейшы лёс малавядомы, яна надоўга знікае.
з летапісаў. Потым яна сустракаецца дзесьці толькі ў 40-х годах уже ў сувязі з прыгадкамі, у тым ліку у пагадненнях з Візантыі. Ну, а затым адбываюцца славутыя падзеі, калі князь, яе муж, князь Ігор, прычым у іх ужо быў сын Святаслав. Князь Ігор паехаў збіраць даніну, прычым дадатковую з драўлян. Яны яго забілі за гэта, незадаволеныя склаўшымися абставінамі. Прычым візантыйскія крыніцы ўвогуле гавораць пра вельмі жудасную смерць. Яго прывязалі да верхавін дрэў і разарвалі. Цела разорвали на час. Ну, гэта жах, толькі драўляне так маглі зрабіць. А адкажыце, калі ласка, як потым атрымалася так, што жанчына стала ва ўладзе? Таму што, ну, я так разумею, гэта было выключэнне, гэта не было нормы у тыя гады. Можа, гэта не норма сапраўды. Фактычна яна была рэгеншай пры маладым князе. Князь Святаслав малы, выконваць абавязкі князя і рэальна кіраваць дзяржавай не мог, але княгіня гарантавала, яна выступала апекуном яго. Больш таго, яна заслужыла ўсё ж такі вялікую павагу саміх дружыннікаў сваімі далейшымі дзеяннямі, таму што яна вельмі жорстка адпомсціла драўлянам за смерць мужа. Таму што драўляне разлічвалі, што гэта перамога, знішчэнне Ігора прывядзе да таго, што вось цяпер іх князь Мал можа кіраваць Кіевам, зямлёю палян. Паляне і драўляне, супрацьстаянне вось гэтых плямёнаў, яно на той момант было вострае, але, адпаведна, Кіеву драўляне падпарадковаліся і плацілі даніну. Тым не менш, што мы назіраем? Мы назіраем, што Вольга прыняла першае пасольства драўлян, якія проста прыехалі, папрасілі: выходзь за нашага князя Мала, будзеш яго жонкай, а гэта, адпаведна, адна справа захапіць Кіев. Ён не можа прэтэндаваць законна на уладу ў Кіеве. А калі ён стане мужам княжны, адпаведна, ён можа выступаць ужо, ён можа у спадчыну прэтэндаваць на уладу ў Кіеве. Таму задумка была вельмі простая. Яны хацелі гэта замацаваць, прыехалі, першых закапалі жывьём, другое пасольства спалілі ў лазні. Потым быў паход славуты, які прыгаданы ў аповесці мінулых гадоў, і гаворыцца ўвогуле пра тое, што Вольга загадала секчы драўлян і высеклі 5000 чалавек. Ну, гэта па тым часе геноцид. Ну, тут я ўклінюся зноў, прабачце, да? Якая мілая жанчына. Канешне, вельмі фалькларызаванае вось гэта апавяданне пра помсту Вольгі. Тут ужо, канешне, вустая традыцыя. То бок, ёсць перабольшанне. Але падкрэсліваецца сапраўды жорсткасць гэтай помсты. Но наконт тысяч летапісных, само сабой, што это вельмі умоўныя лічбы, якія зноў-такі павінны былі падкрэсліць маштабы. Наконт летапіснае паведамленне, сапраўды, больш таго, у аповесці мінулых гадоў можна прасачыць шмат біблейскіх сюжэтаў. Апошняя, дарэчы, помста Вольгі пра гэта таксама гаворыць, таму што апошняя помста, калі яна прыйшла да сталіцы драўлян из Коростеня, Коростень, сучасны горад украінскі, і быццам бы загадала, каб ад яе адкупіліся птушкамі, усіх птушак сабралі з горада і аддалі княгіні. Яна прывязала да іх паклю з серай, падпаліла, і птушкі вярнуліся ў свае гнёзды. У выніку горада не стала. Ну, зразумела, што... І птушак. І птушак таксама не стала, але зразумела, што гэта легенда, прычым такія сюжэты, якія запазычаны з іншых крыніц. Хутчэй за ўсё пры перапісванні гэта ўсё перабольшванні былі, але, адпаведна, жорсткія дзеянні ў адносінах да драўлян, 5000, канешне, умоўна, хаця любы сярэднявечны кіраўнік, пра каго б мы не казалі, у яго рукі будуць па локаць, калі не больш у крыві. Інакш бы ён проста не быў магутным кіраўніком. Ну, за выключэннем тых, хто проста не паспеў паправіць у дзяржаве. Адпаведна, сваімі мужчынскімі дзеяннямі і помстай за мужа, якога яна кахала, зразумела, што яна заслужыла вось гэтую павагу, ну і летапісец ужо перабольшваў яе дзеянні. Хаця княгіня ў далейшым вызначаецца тым, што, па-першае, гэта першая з усіх, з нам вядомых, афіцыйна пацверджаных у крыніцах кіраўнікоў у старажытнай Русі, якая прыняла хрысціянства. У другой палове 50-х гадоў. Там з лічбамі таксама разбежка. Па-другое, яна пасля смерці мужа пачынае праводзіць, па сутнасці, падатковую рэформу, што вельмі цесна звязана, хутчэй за ўсё, з фарміраваннем і Віцебска, пра што мы асобна на што звернем увагу, таму што яна была зацікаўлена ў тым, каб, па-першае, больш
каб тыя ж падуладныя землі плацілі больш і плацілі пастаянна. Дзеля гэтага яна вызначае канкрэтныя памеры гэтай даніны, вызначае месца, дзе яна плаціцца, і час. Таму вось першы прыклад падатковай рэформы ў дзяржаве, у тых землях, якія былі ёй падпарадкаваны. І, канешне, яна была зацікаўлена, каб падпарадкаваць яшчэ больш і распаўсюдзіць гэтыя правілы на іншыя землі. Ну і наконт смерці, год смерці Вольгі, калі ўжо Святаслаў становіцца кіраўніком кіеўскага княства, калі ён традыцыі маці ён не працягнуў, ён не стаў хрысціянінам, ён наадварот усё ж такі заставаўся язычнікам і прытрымліваўся гэтай веры, але тым не менш у 869 годзе паводле афіцыйнай дацыроўкі 969 годзе княгіня памірае. Хаця яшчэ падкрэслім, што якраз вось гэтая дацыроўка таксама можа быць вельмі умоўна. Ну тады калі 969, то 974, ну неяк. Ну якраз да гэтага в прынцыпе можна і перайсці. Нестыковачка нейкая. Ну, наконт нестыковачкі. Усё ж такі асноўная крыніца. Все ж таки 7,4 і 4,7 гэта перапісчык нешта наблы. Давайте спачатку поразважаем. Спачатку можа проста звернемся да першай крыніцы, гэта віцебскі летапіс. Што гаворыцца тут пра княгіню Вольгу і ўвогуле пра заснаванне горада. Ну, віцебскі летапіс у дадзеным выпадку перакладзе на беларускую мову. Як сучасна выглядае гэты віцебскі летапіс? Ну, зразумела, што гэта не арыгінал, гэта ўжо выданне ў серыі беларускіх кнігазбораў, перакладаў Таранеўскі Віктор Владзімірович. У год 974 Вольга, пабіўшы яцвяга ў Печанегу, пераправіўся з воямі праз раку Дзвіну і заначавала. А ўпадабаўшы гару, заклала драўляны замак, які назвала ад ракі Віцьбы Віцебска. У верхнім замку змуравала царкву святога Міхаіла, а ў ніжнім звеставанне. 2 гады тут пражыла, ды ад'ехала да Кіева. Вось яно паведамленне. Тут Значит, можна... па-першае, летапіс позні. Гэта узор позняга гарадскога летапісання. Это 60-е гады 18 стагоддзя. В 1768 годзе Стэфан Гаўрылавіч Аверка звёў запісы сваіх папярэднікаў, нешта дапісаў ад сябе, і такім чынам узнік віцебскі летапіс. Наконт летапісання ў Віцебску падчас эпохі сярэднявечча мы нічога не ведаем, хутчэй за ўсё яго папросту не існавала. Але былі пэўныя легенды, якія маглі быць тут зафіксаваны. Ну так, яны ж не на пустым месцы Праўда, з'явілася наконт гэта дацыроўкі, легенда. ну, зноў ж такі, наконт вось гэтага паведамлення. У чым тут можна не толькі да даты прычапіцца, таму што пабіўшы яцвягу Печанегу. Ну, па-першае, калі яна вярталася ў Кіеў, яцвягі гэта балскае племя на ўзбярэжжы Прыбалтыкі, дзесьці паміж Наравам і Нёманам сучасным. Вось яны пражывалі. Печанегі ўвогуле жылі ў раёне Волгі. Таму як трэба было вяртацца, гэта зусім розныя рэгіёны усходняй Еўропы. Але гэта жанчына. Ну, Не забываемся на гэта. Пытанне, чаму такі маршрут усё ж такі, можа яна сляды блытала які-небудзь. Усё роўна логікі няма. Больш таго, як можа княгіня, у якой ёсць дзе спыніцца, у якой ёсць стольны град Кіеў, чаму настолькі Віцебск спадабаўся, што на 2 гады засталася. Ну, больш таго, горад яна заснаваць не магла, таму што пасяленне на месцы Віцебску існавала на той момант. Спачатку балты, потым пасля з'яўлення славян, прыходу славян, тут ужо крывічы абаснаваліся, но ў выніку пасялення было, гэта даказана археалагічна. Гэтаксама не магла яна на замках пабудаваць цэрквы. Ну, па-першае, не было яшчэ тых самых замкаў, якія узнікнуць у класічным варыянце ў часы Альгерда в 14 стагоддзі. Па-другое, як бы то ні было, не можа ісці гаворка. Нават калі мы зменім дату на 947, Вольга тады яшчэ не хрысціянка, калі не будзем змяняць, наўрад ці нават за тыя 2 гады, калі яна быццам бы тут жыла, што неверагодна, яна б могла узвесці 2 мураваных храмы. Ну, больш таго, тады мы мелі цэрквы раней, чым у Кіеве, магчыма. У выніку, вось ён цэнтр хрысціянскі, Віцебск, тут трэба... Дзесяцінная царква ў Кіеве была узведзена толькі ў 996 годзе. Таму хутчэй за ўсё існавала легенда, і мы на гэта звернем яшчэ ўвагу пра тое, што Вольга звязана з Віцебскам. Але потым ёй прыпісалі ўсё. Усё, што можна было прыгадаць, перапісчык
уключыў. Калі б падпісалася пазней, многія крыніцы зніклі, бы і славянскі базар прыпісалі яшчэ з такіх значных дасягненняў Віцебска. Ну, гэта проста утрыруючы, але па факце яно так. Таму ўсё, што можна было, аддалі вользе. Трэба неяк было заснаваць і абгрунтаваць вось з'яўленне Віцебску. Ну, наконт даты, Анатолий Миколаевич. Да, тут, конечно, узнікае пытанне, па-першае, адкуль Аверка мог взяць гэтыя звесткі. Ну, піша ён непасрэдна. Гісторыі горада Віцебска, што дзейліся на свеце ў даўнейшыя часы, выпісаны тут слова ў слова з кніжкі, пісанай рукой Ягамо Степана, Міхала Панцарнага, мешчаніна Віцебска, і так далей, і так далей. Так, быццам бы взяў у свайго папярэдніка Міхала Панцарнага. Пра яго мы не шмат можам сказаць, акрамя таго, што ён быў віцебскім мешчанінам, і акрамя таго, што ён вёў летапісныя запісы. І, ў прынцыпе, з'яўленне віцебскага летапісу у значнай ступені гэта заслуга якраз Міхала Панцарнага па той простай прычыне, што з 39 рукапісных аркушаў 22 аркушы напісаны, так, перапісаны дакладней Аверкам з кніжкі Панцарнага. Але зноў-такі Панцарны свае запісы вёў, ну, магчыма, у другой палове 17 стагоддзя, на пачатку 18, хутчэй за ўсё памёр ён каля 1709 года. Як мы разумеем, гэта той час, які быў стагоддзямі аддалены ад апісваемых на пачатку летапісу падзей. На некалькі соцень. Да. Прычым памыляюцца яны нават у 18 стагоддзі ў даціроўкі тут. Да. Ну, дарэчы, памылак тут вельмі шмат. Памылак вельмі шмат храналагічных. І звязана гэта, магчыма, з тым, што той жа самы Панцарны карыстаўся нейкімі выпіскамі не вельмі дакладнымі, ці нешта запісваў па памяці. Ну, як, магчыма, і іншыя аўтары, такіх некалькі можна лічыць, бо у Аверкі былі папярэднікі. Гэта яшчэ Ян Чарноўскі, які выкарыстаў запісы свайго дзеда, імя якога ён не называе. Ну і гэта Гаўрыла Кірылавіч Аверка, бацька Стэфана Гаўрылавіча. Так вось, пытанне наконт крыніцы гэтых звестак, яно выводзіць нас на пытанне гістарычнасці паведамлення. Ну, некаторыя лічаць, што это выдумка 18 стагоддзя, што, магчыма, прыдумаў... Такая казка нават, не легенда, такая казачка. Калі не Панцарны, то Аверка. Аверка і думаў, вось з чым звязаць. Да, ад нечага ж трэба пачаць, фантазія працаваць. А пачну-ка я. Да. А ўсё таму, што займаліся гісторыяй раней усе запар. І не існавала кафедры гісторыі. Сапраўды так. І не ведалі, як правільна гэта ўсё даследаваць. Ну, на сённяшні дзень, да, таксама у нас все лічаць сябе спецыялістамі ў выхаванні дзяцей, таксама гісторыя. Ну, наконт усё ж такі легенда, адкуль пайшла, я хацелася б акцэнтаваць. Ёсць 3 падыходы, вось пра што Анатолий Миколаевич кажа. Першае, гэта гістарычны міф, нават не легенда, а міф 18 стагоддзя, які прыдуманы канкрэтнымі гісторыкамі, стваральнікамі летапісу. Ёсць такая пазіцыя. Ёсць другі падыход, ад якога адштурхоўваецца супрацоўнік, дацэнт Беларускай дзяржаўнага універсітэта Андрэй Прохараў, вядомы беларускі гісторык, правда, публікаваў ён гэтую работу ў Пскоўскім дзяржаўным універсітэце. Ён сцвярджае, што гэта легенда магла нарадзіцца, гэта ўсё ж такі легенда, хаця прыдумка, якая нарадзілася падчас барацьбы праваслаўных з уніятамі за сваю гісторыю, за свае храмы, у тым ліку. Гэтае супрацьстаянне прывяло да таго, што трэба было... І нават такая думка была. Ёсць такая думка, ну, зараз думка. Але, Дзяніс Валерыевич, я крыху пераб'ю. Давайте, гэта будзе зараз, я так разумею, ўжо так спякотна, да, такія факты. А таму давайте крыху перарывемся і глянем афішу, так? А потым ужо вернемся і будзем звяртацца і да гэтай барацьбы, і да помніка, я так разумею, таксама. Тым больш, што партнёр афішы кандытарская фабрыка «Віцьба» не вафелькі, якія далі назву гораду, а пра гэта мы пасля размаўляем крыху яшчэ.
Эту компанию знает каждый белорус. Более 150 наименований продукции, более 25 лет работы на рынке, более 10 стран, где живут наши потребители, и заслуженная победа в конкурсе «Выбор года 2017» в номинации «Вафельные изделия» номер 1. «Витьба» сделана с любовью. 3 марта Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку роботов RoboArt. Зрители ожидают футуристические модели роботов, оружия, автомобилей и космической техники, выполненных в виде дизайнерских произведений ручной работы. Экспозиция насчитывает более 70 экспонатов различного размера. Центральное место в экспозиции занимает уникальная коллекция гигантских роботов размером в человеческий рост. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет интерактивную музыкальную сказку «Ведьма и динозаврик» по произведению детского писателя Алексея Якимовича. Трогательная история маленького динозаврика, попавшего на Землю в зимние морозы, понравится как маленьким зрителям, так и взрослой аудитории. Начало в 11:00. А в 18:00 зрителей ждет семейная драма «Последние» по мотивам произведений Максима Горького. В центре спектакля извечная проблема отцов и детей. Главный герой, отец семейства Иван, теряет место на службе после покушения и начинает видеть подчиненных в своих домочадцах. Отец не замечает полного вырождения старших детей, ему неведомы и непонятны переживания младших. Остатки распадающейся семьи пытается сберечь только Софья, мать и хранительница домашнего очага. Начало спектакля в 18:00. 4 марта Белорусский театр «Лялька» приглашает на спектакль для детей от 3 лет еще раз «Прекрасную шапочку». Добрые кукольники решают прогнать страшного волка из всем известной сказки. Но сам гость программы вряд ли на это согласится. И зрителям предстоит защитить бабушку и красную шапочку от расшалившегося серого волка. Начало спектакля в 11:00. Витебская областная филармония приглашает на мюзикл для детей «Истории кота Филофея». Рядом с каждым из нас живут братья наши меньшие, у которых своя, богатая на события жизнь. Часто опрометчивые поступки человека приводят к последствиям, о которых он даже не подозревает. Об этом и поведают юным зрителям собравшиеся в подвале одного дома бездомные коты. Начало спектакля в 11:00. В рамках гастролей Белорусского государственного академического музыкального театра Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет праздничный концерт «Музыкальный коктейль для милых дам». В программе блистательные джазовые композиции и номера из любимых мюзиклов, заводные эстрадные хиты, эмоциональные лирические и романтические баллады известных композиторов. Начало в 18:00. Ну, мы вяртаемся до нашай размовы. Сёння у нас гаворка ідзе пра княгіню Вольгу і пра заснаванне Віцебска. Так, у нас прогучалі ўжо дзве версіі. Ну, першая версія пра тое, што гістарычны міф 18 стагоддзя, прыдумка летапісцаў. Другая версія, гэта версія Прохарова, адпаведна, пра тое, што гаворку трэба весці пра 16 стагоддзя, можа, 17, пачатак 17-го. Але ёсць і трэцяя версія, якая звяртае ўвагу на тое, што перапісчыкі і стваральнікі віцебскага летапісу хутчэй за ўсё карысталіся мясцовай легендай, якая існавала і бытавала ў вуснай форме. Што пра гэта можа сведчыць? Ну, па-першае, пра гэта могуць сведчыць ускосныя доказы. Пачнем з таго, што наши археологи, вядомыя беларускія археологи, усе, хто капаў Віцебск, гэта і Штыхаў, гэта і Тацяна Станіславовна Бубенька, гэта і Ольга Миколаевна Ляўко, яны звяртаюць увагу на тое, што горад па сутнасці фарміруецца дзесьці ў сярэдзіне 10 стагоддзя. Вось якраз той перыяд, калі княгіню, нават калі браць 947 ці 974, гэта ўсё супадае з даціроўкі археолагаў, таму што даціроўка археолагаў не можа быць такой дакладнай. Працэс быў расцягнуты на дзесяцігоддзе. Але пры гэтым якраз у гэты час у Віцебску з'яўляюцца атрыбуты характэрныя якраз для гарадскога пасялення таго часу. Адпаведна, вось ён адзін з аргументаў на карысць гэтага. Другі важны аргумент – гэта дата, якую сёння прыгадвалі. Трэцяя дата – 1021 год. 1021 год – дата, якую можна лічыць найбольш старажытнай узгадкай Віцебска. Праўда, пры гэтым ён становіцца маладзейшым. Але што гаворыцца па 21-м? 21 год, 1021, гэта бітва на рацэ Судамір, калі князь Ярослаў Мудры
сутыкнуўся са сваім пляменнікам Брачыславам Полацкім, які паваяваў Наўгародчыну. І, адпаведна, адбылася бітва, і пасля гэтай бітвы дзядзька пляменніку перадае Віцебск і ў свят, у свяч старажытны. Што мы тут бачым? Ну, па-першае, мы бачым, Брачыслаў Полацкі атрымаў Віцебск, атрымаў ад князя Кіеўска. Пытанне, а калі Віцебск апынуўся ў складзе кіеўскай зямлі? Тут 100 кіламетраў да Полацка, але Віцебск належаў менавіта кіеўскаму князю. Калі? І вось тут першае, адзінае, што ў нас зараз ёсць, гэта пазнейшая легенда пра княгіню Вольгу. Па меншай меры, гэта адзіны персанаж, які напрошваецца, які можна выкарыстоўваць. Тады атрымліваецца неяк лагічна. Ну, вельмі лагічна, больш таго, па той даце, якая фігурыруе, калі мы бярэм 947 год, па 947 годам прыгадваецца паход на паўночную частку рассялення ўсходніх славян, і там, дзе знаходзіліся княствы, калі княгіня Вольга ідзе якраз усталёўваць свае пагосты, месцы збору дані. І яна магла пайсці не праз Смаленск, яна магла крыху адысці ў заходнім накірунку, прайсці праз Лучосу і акурат выйсці на Віцебск. І ўзяць пад кантроль Віцебск, таму што яна была стратэгічна зацікаўлена ўзяць пад кантроль гэты населены пункт. Важны населены пункт на старажытным шляху з варагу грэкі. Гэта быў яе геапалітычны, а галоўны эканамічны інтарэс. Мясцовыя, хутчэй за ўсё, не супраціўляліся, таму што варыянтаў супраціўляцца пасля драўлян. Ну, калі летапісы яны не чыталі, канешне, але іншыя сведчанні... Ну, чуткі шлі яшчэ... Сарафаннае радыё існавала. Нават і радыё не патрэбна было. Таму Я думаю, вельмі што верагодна... до дурных няма такіх. Вельмі верагодна, што княгіня прыйшла сюды, пакінула тут сваіх дружыннікаў, якія ўсталявалі адміністрацыйныя апараты. Па сутнасці, яна проста ператварае Віцебск, мясцовае пасяленне, якое ўжо на той момант, па сутнасці, можа і развівацца як горад, але яно, гэтае пасяленне становіцца адміністрацыйнай тэрытарыяльнай адзінкай ці адміністрацыйным цэнтрам у складзе кіеўскай зямлі. І эканамічным цэнтрам у складзе кіеўскай зямлі, таму што тут вельмі проста было кантраляваць старажытны шлях з варагу грэкі. Як вынік, вось гэта той перыяд, гэта той штуршок, які садзейнічаў развіццю Віцебска. Таму у чымсьці гэта можна лічыць заснаваннем. Умоўна. Пры гэтым усім зразумела, што горад адназначна існаваў. Без усялякіх момантаў. На што яшчэ трэба звярнуць увагу? Археалогію прыгадалі. Трэба прыгадаць яшчэ адзін дакумент. Гэта універсал віцебскага ваяводы Казіміра Александра Пацея, які датуецца 1714 годам. Вось ён змешчаны ў гісторыка-юрыдычных матэрыялах. Дакумент на польскай мове. Чым ён цікавы? Цікавы, што універсал даецца Дабравешчынскай царкве, у ім яшчэ не адносна задоўга, але ўсё роўна. У пачатку 18 стагоддзя гаворыцца, Вольга ізноў ж такі называецца заснавальніцай Віцебска. Прычым, хто гэта робіць? Гэта робіць ваявода, які каталік, які, ў прынцыпе, хаця каталіцкая царква прызнае княгіню Вольгу, і яна кананізавана там таксама, але прызнаецца як святой. Тым не менш... Дзядзя Славіч, трэба удакладніць такі нюанс. Значыць, гаворка ідзе пра тое, што Вольга заснавальніца Дабравешчынскай царквы, але справа ў тым, да, што сказана, што Дабравешчынская царква от зачынця Вітэбска на першы сакрарыум. Значыць, ад заснавання Віцебска найпершы, да. Таму, па сутнасці, ідзе прывязка да таго, што вобраз Вольгі ён прысутнічаў у Віцебску. Адназначна, і вось мог перадавацца. Ваявода асабліва не быў зацікаўлены ў папулярызацыі гэтага імя. Ну, ён проста прыгадвае таму, што гэта ёсць папа. Але, значыць, аўтарытэт яе быў. Аўтарытэт вялікі, калі уніяты, стваральнікі віцебскага летапісу аб веравызнанні, яны былі адназначна уніятамі, яны ўсё роўна, актыўна, якраз піяраць гэтую княжну. Таму тут нават рэлігійнай падаплёкі якой-небудзь быць не можа. Яна шанавалася ўсімі, і яна, гэтая легенда, існавала тут. Ёсць яшчэ адна цікавая гіпотэза, якую Анатоль Мікалаевич якраз выказаў, прычым вельмі выпадкова звярнуў увагу на гэты факт, але цікавы факт. Вось мы казалі, што Вольгі прапісваецца. Яна заснавала Віцебск і заснавала дзве каменныя царквы. Святога Міхаіла
і звеставання дабравечанскую. Про тое, што дабравечанская каменная зараз ведаюць, спадзяюся, усе, ну, па меншай меры, большасць, вось ён, 12 стагоддзя ў цэнтры горада. Царква святога Міхаіла, яна на момант напісання яе каменнай не было. Больш таго, многія навукоўцы, у тым ліку Лявон Калядзінскі, лічаць, што яна была разбурана ў 1390-х годах падчас штурму Вітаўтам Віцебска. Нават яшчэ раней загінула падчас пажару сярэдзіны 30-х гадоў 14-го. І больш яна каменнай не была, яна не аднаўлялася. Калі летапісец піша пра тое, што храм каменны, адпаведна, гэтыя звесткі перадаваліся ў мясцовай легендзе, магчыма, з пакалення ў пакаленне, ці былі дзесьці зафіксаваны, магчыма. Чымсьці ён карыстаўся. І адкуль ён узяў гэтую інфармацыю, гэта ўжо гаворыць пра тое, што... Да, справа ў тым, што ў летапісе вельмі блытаная інфармацыя даецца нават пра Альгерда, там дзве яго жонкі зліліся ў адну, якая нарадзіла 12 дзяцей. Да, быццам бы за Ульяняй Цвярской ён атрымаў гэты самы Віцебск. Але ж гэта княжанне, прычым вельмі яскрава такого выдатнага ўладара. І наўрад ці б, канешне, памяталі вельмі доўга, ці быў храм мураваны ад пачатку, ці ён быў драўляны на мураванай аснове. Колькі кажуць так пра царкву звеставання, што гэта ўжо ж пазней на мураванай стала. Не, до 12 зразумела, яна ў 12 стагоддзі фарміруецца, і храм святога Міхаіла прыкладна ў той жа час з'яўляецца. Але па факце каменны храм святога Міхаіла знікае, а памяць пра яго жыве. І якраз звязана якраз з Вольгай. Магчыма, гэта была легенда, якая звязвалася і з другім храмам, з той жа дабравечанкай. Таму гіпотэза цікавая, гіпотэза, на якую варта звяртаць увагу, таму што, ну, гэта адзін з аргументаў. Але зноў ж такі адназначных доказаў у нас няма. Калі была б машына часу, што-небудзь... Ды паглядзелі. Добра. А тады чаму гучаць галасы супраць Вольгі, прычым, ну, не проста так, што, ай, ну, ладно, а так абураюцца людзі, што Вольга, што гэта не Вольга заснавала, і што па легендзе высмейваюць гэтую легенду. Ну, прычына самая розная. Па-першае, хтосьці не верыць у легенду, як вынік, ну, легендаў шмат, і калі ўзяць, мы тады можам перапісаць гісторыю. Многія старонкі не толькі нашай гісторыі, але ўвогуле ўсёй сусветнай гісторыі. Можна адмовіцца ўвогуле ад міфаў старажытнай Грэцыі. Ўвогуле можна адмовіцца ад заснавальнікаў Рыма. Да, мы можам адмаўляць, была тут Вольга ці не была, да, казаць, што не было яе ніколі, ніякага дачынення да Віцебска она не мае. Але мы ніяк не можам адмаўляць існаванне вось гэтай легенды. Значит, наши продкі ў яе верылі, яны выводзілі вытокі свае з традыцыі Русі, і ўжо гэта заслугоўвае шанавання. Прычым верылі і праваслаўныя уніяты, і каталікі. Вось на што варта яшчэ звярнуць увагу. Акрамя таго, пытанне вельмі палітызуецца. Ну, на вялікі жаль, мы жывем у палітызаваным свеце, і пачынаецца вось гэтае разнагалоссі. Што гэта не наша княжна, больш таго, аднойчы ўвогуле сустрэў матэрыял пра тое, што яна утварыла генацыд беларусаў. Прабачце, у нас яшчэ на той момант народнасць не склалася нават. У нас былі плямёны. Не сфармаваныя. Больш таго, пакажыце крыніцы, пра які генацыд вы кажаце. Ёсць генацыд у адносінах да драўлян. Умоўна. Мы ўжо казалі пра тое, што 5000 гэта такая прыпіска дзеля таго, каб паказаць магутнасць і аўтарытэт сярэднявечнага ўладара, не больш таго. Хаця, магчыма, яна паступіла вельмі жорстка, але не настолькі. Пытанне, ці было столькі драўлян увогуле на той момант. Пры гэтым, быццам бы, яна вельмі дрэнна паступіла з драўлянамі. Што мы бачым зараз у горадзе Корастай, ва ўкраіне, у сталіцы драўлян? Мы бачым помнік княгіні Вольгі і помнік князю Малу. Вось яна гісторыя. Прадстаўлены абедзве, два бакі, усе ёсць. Таму умоўная палітызацыя. Наконт генацыду, ну, беларусаў не было. Ніводная гістарычная крыніца не сведчыць пра тое, што тут былі нейкія крывавыя падзеі. Я думаю, проста пасля сітуацыі з драўлянамі гэта ўсё было прасцей. Усе, калі не былі ў складзе кіеўскай зямлі, па меншай меры прызнавалі сваю залежнасць і плацілі даніну больш-менш без асаблівых крывавых сутычак. Тым больш, гэта таксама магло дайсці ў выглядзе якіх-небудзь легенд. Ну, прыгадаць славутае
хрышчэння ў Тураве, калі крыжы каменныя прыплылі супраць плыні, гэта гаворыць пра тое, што хутчэй за ўсё там была не самым простым спосабам хрысціянізацыя гэтай часткі, у адрозненні ад другіх частак. Там гэта захавалася на ўзроўні легенды. У нас ніводнай ускоснай крыніцы такога плана няма. Таму гэта ўсё проста палітызацыя на роўным месцы і перакручванне фактаў без прысутнасці ўвогуле якіх-небудзь доказаў. Таму сапраўды інакш як палітызацыяй гэта ніяк не назавеш і спробай выкарыстаць вось гэтую палітызацыю сваіх, у першую чаргу, палітычных мэтаў. Ну а з помнікам, я так разумею, таксама даволі востра пытанне стаіць, так і гэта ці патрэбен помнік, і ўсё ж такі гэта помнік Вользе як заснавальніцы горада, ці гэта помнік легендзе пра Вольгу. Вось як да яго ставіцца, да, і пытанне зноў-такі. Хтосьці кажа, што патрэбен, хтосьці кажа, што не патрэбен, можа, нават не кажа, а крычыць, што не патрэбен. Таму што, зноў-такі, да, я сам чуў такія гіпотэзы, што не княгіня Вольга, а князёўна Вольга яшчэ ёсць, так, которые, ну, вось, усе гэтыя моманты. Ну тут наконт помніку можна шмат чым карыстацца, як можна і ўвогуле спрачацца вакол тых дат. Усё ж такі крыху вернемся да датаў. Давайце спачатку 974 ці 947 ці 1021. Чым мы будзем карыстацца, ад чаго адштурхоўвацца? Лепш за ўсё пра гэта у 19 стагоддзі выказаўся Алексей Парфёнович Цыпунов, які сказаў: «Там, где нет верных исторических указаний, следует довольствоваться преданием. Хотя бы оно и не выдерживало исторической критики». Усё, што варта сказаць наконт гэтага. У нас іншых крыніц няма. Мы можам паглядзець на другія гарады беларускія, но многія проста, што ў Гомелі зрабілі? У Гомелі прыдумалі помнік першаму гамельчаніну. Паставілі чалавека ў лодцы, вось ён першы. Ён прыплыў, заснаваў горад. Гэта ўжо сучасны міф, сучасная легенда. Трэба было паказаць старажытнасць горада, адзначыць неяк на вуліцах горада гэта. Яны зрабілі. У нас, ну, нам проста можна зайздросціць усім астатнім гарадам, таму што ў нас ёсць канкрэтная асоба. Такіх прыкладаў на Беларусі не шмат. Заслаўе, дзе Ізяславу помнік стаіць. Ну, можна Брачеслава, магчыма, прывязаць к Браславу, хаця таксама гэта такая гіпотэза. Каго яшчэ? Калі прывязваць, ёсць увогуле, можна лічыць, гістарычная гіпотэза, якая ўвайшла ў падручнікі, але вельмі спецыфічная. Гэта 1127 год, як называюць дата заснавання Гародні, першай прыгадкі менавіта беларускага Гродна. Але што мы бачым? Мы бачым, у крыніцах прыгадваецца князь Усевалатка, які з Горадня ідзе на полацкую зямлю разам з кіеўскім Сціславам. Пры гэтым усе ідуць суседзі, а гэты раптоўна з Гродна на дапамогу ваяваць з палачанамі. Ну, логіка крыху губляецца, нават вось па геаграфічным памерах, па геаграфічным размяшчэнні. Чаму з Гродна прыйшоў больш ніхто? Толькі суседзі ў асноўным ішлі палачан ваяваць з полацкай дынастыі, змагацца, пасля чаго, в прынцыпе, гэта не вельмі добра скончылася, гэта супрацьстаянне для полацкай дынастыі. Але што па факце? Яшчэ ў 19 стагоддзі, напрыклад, гісторыкі звярталі ўвагу, што горад з вельмі падобнай назвай знаходзіцца гарадзен на рацэ Гарыні. Гэта беларуска-украінскае памежжа. Такі горад там быў, зараз ён як горад не развіваецца, лёс яго сумны, у адрозненні ад таго ж Віцебска, які ўсё ж такі сярэднявечная горада перарос у буйны абласны цэнтр. Таму вось ёсць нюанс. А які Усевалатка, з якой Гародні? Таму нашым сябрам з заходняй Беларусі тут не пашанцавала. У адрозненні ад нас, дзе дакладна замацавана імя канкрэтнай княгіні, якая по легендзе, але ўсё ж такі звязана з горадам Віцебска. Ну і наконт легенды і помнікаў яшчэ на што б хацелася звярнуць увагу. Калі нават проста пагартаць у інтэрнэце і паглядзець заснавальнік горада і помнік, мы ўбачым, што ў нас у Рыме Ромул і Рэм. Адпаведна, вось яна, ну хто верыць, што ваўчыца канкрэтна звязана з гэтай падзеяй. Гэта старажытны міф, той міф, які актыўна выкарыстоўваецца у тым ліку для развіцця турызму.
Вось гэты момант, што турыстычны яшчэ Ну, таксама тут, ж. калі ўсё ж таки працягваць, хочу некалькі слоў звярнуць увагу на помнікі, на заснавальнікаў. Ёсць яшчэ вельмі цікавая тэндэнцыя, якая назіраецца ва ўкраіне, калі усталяваны помнік у 2004 годзе, здаецца, у Харкаве заснавальніку, легендарнаму заснавальніку казаку Харко, стваральнік цырытэлі, помнік. Што гэта? Легендарны заснавальнік адназначна ўжо гаворыцца. Тое ж сама Макеевку заснаваў казак Макей, Крывы Рог заснаваў казак Рог. Вось яна тэндэнцыя. Усё прасцей, канешне, напрыклад, ва ўсходніх рэгіёнах Расіі, дзе ёсць канкрэтныя асобы, якія прыйшлі, якія стваралі гэтыя гарады, каланізавалі гэтыя землі і асвойвалі іх, вялікія землі з-за Урала. Там усё проста, там вось мы можам называць канкрэтныя прозвішчы, і гэта будуць бясспрэчныя прывязкі. Нам так не шансуе. Таму помнік княгіня Вольга, як легендарная заснавальніца, з улікам усіх тых аргументаў, якія прагучалі, таму што іншых варыянтаў мы прывесці не можам, хто нас уключыў у склад кіеўскай зямлі. Чаму? І зноў ж такі доказы археолагаў, і зноў ж такі вось гэтыя прыгадкі пра тое, што легенда бытавала і да віцебскага летапісу, ну, гэта заслуговае таго, каб княгіня ўсё ж такі з'явілася на вуліцах Віцебска. Можна доўга спрачацца, дзе, у якім вобразе, але... Легендарная заснавальніца, так? Легендарная заснавальніца. Ну, на фоне казака Харко і на фоне тых же Ромула і Рэма у нас ўсё ж такі больш, здаецца, верагодна. Так, просто казаць, што не заснавальніца, а непасрэдна вось гэтай прыставачкай легендарная заснавальніца, ўсё ж такі з легендай звязаная. Ну, і зноў ж такі заснавальніца яна не магла быць. Пасяленне тут існавала. Ну так, пасяленне было. Хаця штуршок даць за кошт уключэння Віцебска ў склад кіеўскай зямлі, калі гэта важны эканамічны цэнтр і цэнтр збору падаткаў, ну, гэта ўжо вялікае дасягненне якраз для горада, што магло паўплываць на яго далейшае развіццё. Ну, канешне, мы ж не можам залішыць толькі помнік залатой рыбкі, каб усе думалі, што гэта яна заснавала Віцебск. А ў школах зараз, у падручніках, якая з гэтых версій засталася вось... Заснаваннем? Заснаванне. Ну, там дата, я так і разумею, 974. Ну, часцей за ўсё выкарыстоўваецца 74, таму што гэта дата, якая ў крыніцы не такой старажытная, але яна ёсць, таму што вельмі часта ёсць тэндэнцыя, давайте напішам 947, гэта будзе больш правільна, таму што вось, магчыма, яна, але ізноў ж такі, гэта, калі там легенда, там увогуле ўжо ідзе гіпотэза заснаваная на легендзе. Гэта яшчэ больш складаная структура. Тады ўжо можна казаць і пра 1021, што гэта хоць у летапісе было ўжо не ў легендзе, так? Гэта больш дакладная дата, больш старажытная, але таксама... Але сафійскі першы летапісы блізкі да яго, гэта таксама 15 стагоддзя. Таму гэта не самая ранняя рэдакцыя аповесці мінулых гадоў. Віцебск, магчыма, з Усвячым упісалі крыху пазней. Таму вось ёсць разбежкі гістарычныя, чым карыстацца, ну, тут трэба абапірацца на Сапунова. Што ён, у прынцыпе, сказаў, ну, і ў сувязі з тым, што нам дало гэтае тысячагоддзе, святкаванне тысячагоддзя. Калі у 1974 годзе мы адзначалі тысячагадовы юбілей, усім было выдатна зразумела, што не магла ў 74 годзе. Прычым, ізноў ж такі, з умовай таго, што даціроўка ўся адносная. Таму што 969 мы звярталі ўвагу, там могуць быць праблемы з даціроўкамі, а можа яна і дажыла да 74-га. Хаця ўсё вельмі адносна, ўсё вельмі спрэчна. Ну, тут, магчыма, якраз у віцебскім летапісе больш дакладных дат, чым у аповесці мінулых гадоў раней. Але... А што нам дало вось гэтае святкаванне тысячагоддзя? Ну, можа, не так усё і дрэнна, і плюсы пераважаюць? Ну, у свой час яно дало значныя грошы з саюзнага бюджэту на святкаванне. Чаму гарадскія ўлады былі зацікаўлены, у сувязі з гэтым горад пашырыўся, у горадзе з'явіліся многія новыя аб'екты інфраструктуры і побыту. У горадзе якраз пад тысячагоддзя з'яўляецца славуты
помнік, 3 штыкі, які вызначае зараз гістарычны архітэктурны воблік горада Віцебска. Таму гэта былі маштабныя мерапрыемствы. То бок мы зараз можам сказаць, а давайте яшчэ тысячагоддзе адсвяткуем у 21 годзе. Скажем, о, мы перадумалі, у нас тысячагоддзе зараз будзе. Ну, святкаваць нам ніхто не забараняе. Гэта ж можна назваць як святкаванне першай прыгадкі Віцебска ў аповесці мінулых гадоў, хаця і у познім варыянце. Таму ўсё вельмі адносна. Ну, Анатолий Миколаевич, вы за тое, каб помнік усталявалі, каб помнік з'явіўся ў горадзе? Конечно. Конечно. Як гісторык, як загадчык кафедры гісторыі Беларусі, вы сваё добро даеце на гэта. То бок ён мае права на жыццё як легенда. Безумоўна, я лічу вельмі выдатна, як турыстычны аб'ект, што Віцебск мае такую легенду. Не кожны горад гэтым можа пахваліцца. Звычайна, сталіцы маюць легендарных заснавальнікаў. Ну, наш Віцебск сёння таксама неафіцыйная культурная сталіца. І, канешне, у сэнсе прыцягнення турыстаў гэта будзе яшчэ адзін плюс. То бок усё высветлілі мы, ўсё ж такі мы застаемся пры тым, што 974, што Вольга тут была не 2 гады, можа, да, меней крыху, і помнік будзе. Наконт помніка будзем спадзявацца, што ён будзе, як ён будзе выглядаць, гэта ўжо будзе вырашаць рэспубліканскі савет па монументальнаму і монументальна-дэкаратыўнаму мастацтву, дзе ён будзе стаяць. Гэта якраз яго кампетэнцыя гарадскіх уладаў. Але якой даты карыстацца, у нас яшчэ адну дату забылі прыгадаць. 914 год, які сустракаецца у нас хвілінка, і мы вас можам за хвілінку пра 914. Таму, у пачатку 19 стагоддзя гэтая дата фігурыравала, магчыма, ізноў ж такі памылка пры перапісванні, хаця по-рознаму можна трактаваць пытанне, ці была тады княгіня Вольга, пра што мы звярталі ўвагу. Магчыма, яна яшчэ не нарадзілася, таму ўсё ўмоўна, але зноў пра яе прыгадваюць. Так што ўсё адносна, але княгіня найбольш верагодна, што яна мае пэўнае дачыненне, хаця адназначна даказаць мы не можам. Але мы можам карыстацца, напрыклад, пазіцыяй вядомых беларускіх гісторыкаў, тых, хто капаў Віцебск. Георгій Штыхаў, Ольга Миколаевна Ляўко, Тацяна Станіславовна Бубенька, Лявон Калядзінскі. Таксама ён выказваўся пра тое, што Віцебску ёсць чым ганарыцца і трэба карыстацца гэтай легендай максімальна, наколькі яна ёсць. Таму што яна у нас ёсць, і ўжо гэта вялікае дасягненне. Вось. Будзем карыстацца гэтым і легендай, і ўсім тым, што мы сёння даведаліся пра княгіню і не толькі. Дзякуй, што прыйшлі. Будзем працягваць далей нашай сустрэчы, так? Наступнае у нас, мы можам ужо сказаць, гэта будзе пра вікінгаў, я так разумею. Ну, на шляху з варагу грэкі. На шляху з варагу грэкі. Вызначым ролю Дзвіны у развіцці горада. Ну, добра. До новых сустрэч з вами, але заставайцеся, мы ўжо зараз высветлілі, што трэба легендай карыстацца, а як карыстацца жаночымі прычындаламі, мы зараз будзем высвятляць разам у рубрыцы Александра Каренмана. Женские причиндалы. Бюстье. Похоже на какой-то продукт или какое-то блюдо. Пирожное, например. Ну, нечто солодкое. Ну, мое такое. Бюстье. Человек, который занимается изготовлением бюстов. Раньше в моде были такие маленькие там вожди, там на каждом столе там стояли. Ну, наверное, этот. И явно он француз. Бюстье Ленину, предположим. Мне кажется, редакторы, которые набирали тексты, допустили ошибку. 2 последние буквы, по-моему, тут абсолютно случайно. Я могу сказать, что это связано с чем-то, что повыше пояса, так? А что-то поддерживать, что-то с лифчиком, наверное, связано, что-то в таком духе. Такие вопросы задаете, прям отвечать неудобно. Может быть, это что-то, к чему женщина должна, может быть, подсесть. Это может быть какой-то столик, не знаю, что-то, перед чем она может делать макияж. Ну, в общем, что-то вот на таком портретном уровне. Связано как-то с портье, может быть. Ну, слова очень похожие, поэтому предположу, что это помощник портье. Это, наверное, что-то связано с бюстом. Скорее всего, даже с женским. Есть установленные размеры: 0, 1, 2, 3 и так далее. И вот человек, у которого такие ладошки, приняты за стандарт измерения бюста. И вот этого человека, наверняка это француз, его
кличут бюстье. Может быть так. Оно как бы не как тюль, не из этой ткани сделано. Ну, что-то из этой области. Может, человек, который делает бюстгальтеры, у меня больше нет никаких ассоциаций. Можно это слово назвать синонимом. Бюстье, например, лифанье. Перевод с голландского – это та часть женского тела, на которую мы чаще всего смотрим. В переводе с голландского значит «глаза». Наверное, что-то связано с этим. Ну, такое. Большое причем. 4-е, может, бюстье. Это полоска, которая используется вместо бюстгальтера. Она закрывает интересную, выдающуюся часть женского тела. Это очень большой бюст. Женские причиндалы. Нягледзячы на тое, што размова шла пра жаночыя прычындалы, аўтар гэтай рубрыкі ўсё той жа Александр Карэнман, но, як мы ўсе ведаем, без Карэнмана ўжо і Віцебск не Віцебск. Цалкам згодны. Але каб даведацца яшчэ больш пра Віцебск, заставайцеся разам з намі і вывучайце гісторыю Віцебска разам з намі, захапляйцеся ёй, здзіўляйцеся і пазнавайце. Напрыканцы нашай праграмы музычны нумар, мы з вамі развітваемся да заўтра. Шоу група Соніка. Шчасця, здароўя, кахання. Пакуль. Теплый ветрик веет и несет сквозь ветки, что у лесе зацветают красочки пролески, что у лесе зацветают красочки пролески. Скокни, ветрик милый, теплый край повевам, скажем тушкам, что уже на зеленеют древы, скажем тушкам, что уже у нас зеленеют древы. Шепни жаураночку, як весела детям, что соловка и зязюлька мают прилететь, что соловка и зязюлька мают прилететь. Теплый ветрик веет и несет сквозь ветки, что у лесе зацветают красочки пролески, что у лесе зацветают красочки пролески.